Сардачна вітаю вас, паважаныя слухачы, і запрашаю праслухаць гэты выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка» на беларускай мове. У гэтай праграме мы знаёмся са зместам Бібліі, якая адкрывае нам духоўныя праўды пра Бога, Ісуса Хрыста, Духа Святога і пра нас, людзей. Мы абмяркоўваем біблійныя духоўныя ісціны і імкнемся даведацца, як прыстасоўваць Божыя духоўныя прынцыпы да свайго штодзённага жыцця. Спадзяюся, што ты праслухаеш гэты выпуск праграмы «Добрая вестка» і ў выніку таго знойдзеш для сябе нешта карыснае і практычнае для твайго далейшага ўзросту ў пазнанні Бога і Хрыста, гаворыць Юрка Рапецкі. Тебе тужит душа моя, чакаю слова Твайго. Ты вядзі за сабой, Езус, дзе шлях Твой. Ты вядзі за сабой, Езус, вядзі за сабой, Езус, дзе шлях Твой. Ты вядзі за сабой, Езус. Тебе тужит душа моя, чакаю слова Твайго. Ты вядзі за сабой, Езус, дзе шлях Твой. Ты вядзі за сабой, Езус, вядзі за сабой, Езус, дзе шлях Твой. Ты вядзі за сабой, Езус, за сабой, Пане мой, Ты вядзі кожны дзень. За сабой, Пане мой, Ты вядзі. Вядзі за сабой, Езус, дзе шлях Твой. Ты вядзі за сабой, Езус. Ты вядзі за сабой, Езус, дзе шлях Твой. Ты вядзі за сабой, Езус.
Мы, веруючыя, жадаем убачыць праяўленне Божай сілы сярод нашага хрысціянскага асяроддзя і ўвогуле ў нашым грамадстве. Аб гэтым мы немала молімся, чытаем пра дзень Пяцідзясятніцы, калі Дух Святы сышоў на апосталаў і першых паслядоўнікаў Хрыста, як яны абвяшчалі дабравесце Хрыстова на розных мовах пра ахвярную смерць Хрыста на крыжы, пра ўваскрашэнне Яго з мёртвых для даравання нашых грахоў і апраўдання перад святым Богам. Апосталы заклікалі прысутных да каяння і ўверавання ў Хрыста, і, пачуўшы асновы дабравесця, многія з іх у той дзень пакаяліся ў грахах, уверавалі ў Хрыста як збаўцу, адкрыта заявілі апосталам пра сваё ўвераванне ў Хрыста, ды ў знак таго прынялі святое воднае хрышчэнне. Сказана, што ў той дзень больш за 3000 асоб уверавалі і далучыліся да царквы. Сіла Духа Святога была яўна ўсім у дзень Пяцідзясятніцы, і з таго часу хрысціяне працягваюць жадаць і прасіць у Господа Бога падобнага прыходу і дзейнасці Духа Святога. З гісторыі мы ведаем, што падобныя моманты збываліся, калі няверуючым дабравесце Хрыстово было прапаведана, і шматлікай колькасцю яны навярталіся да Хрыста і пачалі збірацца для далейшага духоўнага росту. Хоць сіла Божая бачная пры такіх здарэннях, яна таксама праяўляецца і адчуваецца вернікамі іншымі спосабамі. Адным з іх праз супольнасць і еднасць памеснай суполкі веруючых. Сіла Гасподняя адчуваецца ў тых грамадах, дзе веруючыя пастаянна збіраюцца і аб'ядноўваюцца ў аднолькавых намерах і мэтах. У кнізе Эклезіяста мы чытаем: «Нітка, суканная з трох, не скора порвецца». З досведу мы ведаем, што вяроўка, зробленая і скручаная ў некалькі столак, куды мацнейшая, чым толькі зробленая з адной. І тое ж самае мы, вернікі, адчуваем, калі збіраемся адно з адным для духоўнага падмацоўвання і паглыблення ў веры. Сапраўды, чым нас больш, тым мацней адчуваем прысутнасць Духа Святого ў нашым асяроддзі. У дзень Пяцідзясятніцы першыя вернікі аднадушна заставаліся ў храме і, ламаючы па дамах хлеб, прымалі страву ў радасці і ў шчырасці сэрца, праслаўляючы Бога і маючы любоў усяго народу. Яны, будучы разам, тым болей адчувалі прысутнасць Бога і ягоную духоўную сілу, якая дакранала іх усіх. Напэўна, апостол Павел меў гэта на ўвазе, калі напісаў наступныя словы вернікам у Філіпах: «Калі ж ёсць якое падмацаванне ў Хрысце, калі ёсць якая ўцеха любові, калі ёсць якая супольнасць духа, калі ёсць якая міласарнасць і спагада, дапоўніце маю радасць, каб вы думалі тое самае, маючы тую самую любоў, будучы аднадушнымі і аднадумнымі, нічога не робячы са своекарыслівасці ці са славалюбства, а ў пакорна мудрасці, лічачы адно аднаго вышэйшым за сябе, кожны дбаючы не пра сябе толькі, але кожны і пра іншых». Відаць, царква ў Філіпах развівалася сваімі нармальнымі тэмпамі. Людзі, пачуўшы дабравесце Хрыстова, навярталіся да Хрыста, яны ўзрасталі ў хрысціянскай веры. Але мы таксама заўважаем, што яны не заставаліся без праблем. Напрыклад, веруючых пераследавалі, бо апостол заклікае веруючых філіпійцаў заставацца вернымі Господу, і нават калі няверуючы іх непакояць. Дадзена ім пакутаваць, кажа апостол, і трэба ўсім разам ды аднадушна змагацца за евангельскую веру. Тых ганіцеляў не баяцца, а хутчэй за ўсё разам стаяць ды адказваць крыўдзіцелям дабром. Сярод філіпійцаў таксама паявіліся фальшывыя настаўнікі, якія сцвярджалі, што ўсе веруючыя мусяць прытрымлівацца габрэйскіх звычаяў, каб атрымаць дар збаўлення. Паміж дзвюма сёстрамі па веры паднялася нязгода, і яны былі гатовыя выступіць на адкрытую спрэчку.
Такі канфлікт мог бы ўцягнуць іншых вернікаў у спрэчку, што пагражала б духу духоўнай еднасці, у якой яны дагэтуль стаялі. Што з апосталавых словаў карысна для таго, каб нам, вернікам сёння, заставацца ў блізкай еднасці адно з адным, ды разам служыць Господу, адно аднаму іншым па-за межамі суполкі. Апостол выдзяляе некалькі момантаў, якія злучаюць вернікаў і дапамагаюць кіраваць іхнімі думкамі і поглядамі. Ён перш за ўсё кажа, што мы ўсе разам адчуваем падмацаванне, якое знаходзіцца ў Хрысце. Калі мы ўверавалі ў Хрыста, Ён духоўна атрадзіў нас і даў нам дар Духа Святога, які займае сваё адпаведнае месца ў нашых душах і з'яўляецца кожнаму з нас тым вялікім суцешальнікам, абаронцам і дарадчыкам. Ён збліжае нас, калі мы звяртаемся да Яго з просьбай ягонага ўдзелу і дапамогі пры нашых сустрэчах. Праз Слово Божие Дух Божий падказвае, каму паслужыць, за каго памаліцца, каго падбадзёрыць або дапамагчы і таму падобнае. Дух Святы ідзе насустрэчу нам і паказвае, што нам трэба рабіць, каб выконваць Гасподнюю волю. Усе мы, вернікі, маем аднаго і таго ж Духа Святога, што і павінна тым болей набліжаць нас адно да аднаго. І Ён нас не пакіне, згодна з тым, што Христос сказаў вучням і кажа кожнаму з нас сёння: «Я з вамі да сканчэння веку». Аўтар паслання да габрэяў напамінае, што мы маем першага святара, які пражыў сваё жыццё падобна да нас, што значыць, ён спазнаў на вопыце ўсе тыя радасныя і сумныя моманты, якія мы перажываем. І ў выніку таго ён цалкам разумее ўсе нашы журботы, ды можа дапамагчы ў час патрэбы. Сам гэты факт аб'ядноўвае і падмацоўвае нас у супольнай духоўнай працы. Вось ужо тут жа мы разам адчуваем Гасподнюю сілу. Да таго ж, Бог аб'ядноўвае нас тым, што выліў і напоўніў нас сваёй каштоўнай любоўю, што нас суцяшае і адно з адным збліжае. Калі мы былі грэшнікі, Христос памёр за нас, праведнік за неправедных. На якой падставе? На той же, што Бог любіць чалавецтва. Гэта значыць усіх людзей аднолькавай любоўю. Кожны чалавек, які нараджаецца на свет, дарагі Господу. І ён жадае, каб усе людзі пачулі дабравесце ды навярнуліся да Христа і былі ім уратаваны. Христос дараваў наверненым да яго грахі і вызваліў ад іх наступстваў. Мы, вернікі, прынялі Гасподнюю любоў і цяпер адчуваем ягоную цепліню. Божая любоў адганяе ўсякі страх, як піша багаслоў Ян. У любові няма страху, а дасканалая любоў выганяе страх, бо ў страху ёсць мука, а той, хто баіцца, недасканалай у любові. Без Бога чалавек часта баіцца таго кепскага, што можа здарыцца з ім. Сённяшняя рэчыснасць у грамадстве напаўняе нас усялякімі непрыемнымі думкамі аб тым, што можа здарыцца з намі заўтра. Але гэта не самае горшае, чаго нам баяцца. Трэба баяцца таго, што можа стацца з намі пасля нашага адыходу зямлі ў замагільным жыцці. Падзяка і слава Богу, што Ён адкрыў для кожнага жадаючага шлях прымірэння з Богам па веры ў збаўцу Ісуса Христа. І з гэтага мы, якія ўвервалі ў Яго, цешымся. Апостол Павел заяўляе, што мы атрымліваем уцеху ад любові Божай. І гэтая праўда нас злучае адно з адным. Вось і ў гэтым жа праяўляецца і намі адчуваецца Гасподняя сіла, як піша апостол. Каб вы, укаранённыя і ўмацаваныя любові, маглі зразумець з усімі святымі, што ёсць шырыня, даўжыня, вышыня, глыбіня, і пазнаць любоў Божую, якая перайзыходзіць веды, каб вам напоўніцца ўсёю паўнатой Божаю. Калі мы перапоўнены Гасподняй любоўю, то вызваляемся ад усякіх страхаў і адчуваем ягоную сілу, якая працуе ў нашых сэрцах і ў сэрцах іншых вернікаў.
Ёсць яшчэ іншы спосаб, якім мы адчуваем сілу Гасподнюю. Менавіта тым, што кожны веруючы атрымаў аднаго і таго ж Духа Святога, што і набліжае нас адно да аднаго. Дух Святы аб'ядноўвае ўсіх вернікаў у адну аграмадную сям'ю, таму, як піша апостол Павел, мы перажываем і адчуваем тую супольнасць Духа. Хоць яно і так, кожны з нас нясе адказнасць перад Богам іншымі вернікамі захоўваць адзінства Духа ў саюзе міру. Дух даў кожнаму верніку здольнасці з тою мэтаю, каб мы адно аднаму служылі сваімі талентамі і здольнасцямі. Апрача таго, Дух Гасподні таксама падарыў і развівае ў нас рысы характару, што апостол Павел называе плодам Духа: радасць, мір, цярпенне, вернасць, спагадлівасць і самавалоданне. Ці такія рысы бачныя ўва мне? Слово Божие цвердзіць, што Дух дае нам усё патрэбнае, каб мы з ягонай дапамогай праяўлялі рысы Христовага характару. З досведу мы ведаем, што прыходзяць тыя моманты, калі нехта не тое скажа пра нас, і мы без усякага сур'ёзнага разважання рэзка выказваемся супроць таго, што нас абвінавачваюць у недахопе або слабасці. Такія моманты прыводзяць нас у канфлікты з іншымі, і тут жа мы моментальна забываемся пра патрэбу сябе ўстрымліваць ад рэзкіх выказванняў ідзеяў. Калі нешта такое здараецца з намі, ці мы робім усё магчымае, каб захоўваць адзінства з тым братам або сястрой у Господе. Гэта прыводзіць нас да наступнага спосабу, якім мы адчуваем Божую сілу, будучы ў асяроддзі вернікаў. Увогуле, з якім настроем павінны мы ставіцца да іншых братоў і сясцёр, з якімі паняццямі і меркаваннямі павінны мы звяртацца да іх. У пасланні да філіпійцаў мы чытаем, што Христос, будучы ў вобразе Бога, не палічыў рабункам быць роўным Богу, але сябе апустошыў і прыняў вобраз слугі. Ён стаўся чалавекам. І не толькі гэта, але пражыўшы бязгрэшным жыццём, ён пагадзіўся з намерам Бога Айца аддаць сваё жыццё на ахвяру дзеля грэшных людзей. Ён прыняў кару крымінальніка, укрыжаванне дзеля наша ачышчэння ад грэхоў і ўваскрэс для наша апраўдання перед Богам. Христос сышоў на зямлю не дзеля того, каб яму служылі, а каб служыць іншым. Які цудоўны прыклад ён пакінуў нам, каб мы паўтаралі тыя дзеі, якія ён рабіў для іншых. Бог заклікае нас да пакорлівасці, нават калі мы пакутаем несправедліва. Помста належыць Богу, не нам. Праўда, прапаведаваць пра гэта адна рэч, а паказваць гэта сваімі намерамі, дзеямі зусім іншая справа. Апостол Павел кажа, што тыя думкі, якія былі ў Хрыста, павінны паўтарацца ў нас. Ці гэта бачна ў цябе, дарагі слухачу, ці ў мяне? Памятаем словы апостола Павла, што мы, вернікі, павінны думаць адно і тое ж самае і нічога не рабіць ад сваёй карыслівасці альбо славалюбства, а ў пакорна мудрасці лічыць іншых вышэйшымі за сябе. Калі так будзем ставіцца адно да аднаго і разам заклікаць людзей да хаджэння ўслед за Христом, то будзем адчуваць Гасподнюю сілу і ўбачым цудоўныя вынікі. Якая радасць нам, калі мы аб'яднаныя ў супольнай мэце і можам разам падтрымліваць адно аднаго сваімі малітвамі і дзеямі. Якое суцяшэнне, калі мы супрацоўнічаем з іншымі братамі і сёстрамі па веры і разам выконваем Гасподнюю волю, служачы адно аднаму іншым. Бог дабраславіць і падмацоўвае нас у такім супрацоўніцтве, і суполка наша расце, ды няверуючыя, пачуўшы дабравесце, каюцца, веруюць у Хрыста і растуць у пазнанні Бога, хрысціянскай духоўнасці і ў паводзінах. Так, мы ўсе жадаем убачыць праяўленне Божай сілы сярод субратоў і сёстраў і па-за межамі нашай суполкі. Гэта зусім магчыма, калі мы будзем слухацца парады апостола Павла і іншых аўтараў Святога Пісання.
Хай дапаможа кожнаму з нас Дух Святы рабіць усё магчымае са свайго боку, каб захоўваць з субратамі і сёстрамі той каштоўны саюз любові ў міры. І тое, як моладзь наш рай пакідае, шукаючы шчасця да лепшае долі, багацця і славы ды подыху волі. Лишь там, где гучит своя родная мова, где в лесе васильковое море, в войсках, где облюбой земле эволюции, я то народился і то застануся. Балюча глядзець, як наш край прападае, на тое, як грэх яго страху трымае. Мы вочы в малітве да неба ўздымаем, да Бога, хто ўладу над сэрцамі мае. Разом, разом пойдем за Иисусом, за Иисусом. Свободы, свободы поведе нас Бог. Хай Бог живе на Беларуси, хай весишь на Беларусь живе, Беларусь живе. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Правду казать, на весь свет не боюся. Жить я хочу у такой Беларуси, где люди жыццё давяраюць Ісусу. Мы хочем жить у такой Беларуси. Дорослые нам, покажите дорогу, прикладом дайте служение такого, який мы прославим Одиного Бога, и с Господом буде у нас перемога. разом, разом пойдем за Иисусом, за Иисусом. Свободы, свободы поведе нас Бог. Хай Бог живе на Беларуси, хай весишь на Беларусь живе, Беларусь живе. Мы разом, разом пойдем за Иисусом, за Иисусом. Свободы, свободы поведе нас Бог. Хай Бог живе на Беларуси, хай весишь на Беларусь живе, Беларусь живе. Мы разом пойдем за Ісусом, За Иисусом, для свободы, для свободи поведе поведе нас нас Бог. Бог живе Бог живе на на Беларуси. Беларусі. Беларусь живе Разом пойдем за За Ісуса, за Иисусом, для для свободи свободы поведе нас поведе нас Бог. Бог. Бог живе Хай Бог живе на Беларуси. Беларусь живе разом пойдем за Иисусом, за Иисусом. Для свободы нас поведе нас Бог. Бог живе на Беларуси, на Беларуси. Беларусь живе. Беларусь живе. Бог живе На на Беларуси, Беларуси. Беларусь живе. Беларусь живе. Шановны слухачу, шчыра дзякую за тое, што праслухаў гэты выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка». Спадзяюся, што пачутае ў праграме было павучальна і падбадзёрыла цябе, ды тым болей паспрыяе твайму духоўнаму росту ў пазнанні Бога і ягонай волі для цябе. Магчыма, у цябе ўзнікла нейкае пытанне, або ты проста хацеў бы, або хацела б выказацца мне пра пачутае ў праграме. Калі так, то шчыра запрашаю напісаць мне электроннай поштай. Я з задавальненнем прачытаю. Можаш напісаць ніжэй па Ютубе і адправіць мне сваё пытанне або каментар, што своечасова атрымаю.
Буду рады атрымаць тваю нататку і, калі трэба, з задавальненнем адкажу. Зычу табе гасподніх найбагацейшых дабраславенняў, поўнага шчасця і здароўя, гаворыць Юрка Рапецкі.